Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Барамба-марамба, тарики-шарики. Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Привітання, Топа. Салют, Яна. А у мяне атрымалася. Что атрымалася, Топочка? Як што? Магія! Я сказаў чароўныя словы, узмахнуў чарадзейнай палачкай і вось, ты з'явілася ў пакойчыку. Топа, я прыйшла ў пакойчык, тому што калыханка пачалася. Я заўсёды ў такі час уваходжу, і няма ў гэтым ніякай магіі. Лічыш, я дарма прасядзеў у такім касцюме перад энцыклапедыяй магіі? Хо, я з сяброкамі сёння паспела і на заняткі схадзіць, і на велосипедах пакатацца, і вакальны гурток наведаць. А ты ўвесь час сядзеў і з месца не сыходзіў. Менавіта так. Я прыдумаў цудоўны план і цяпер працую над тым, каб яго ажыццявіць. Ой, Топа, у цябе заўсёды грандыёзныя планы. Геніяльныя, я б сказаў. Дарэчы, гэта добра, што ты прыйшла. Будзеш маім асістэнтам. Асістэнтам? А што трэба рабіць? Проста дапамагаць мне ў справах мага. Я адмовіўся сёння ад усіх гульняў, каб добра падрыхтавацца да сур'ёзнай справы. Топа, хопіць гаварыць загадкамі. Што ты задумаў? Мне рассказали, что у пчел, что живут у суседнім лесе, самый смачный мед. І ты адразу захацеў ім пачаставацца. Вядома? Але ж пчолы не вельмі любяць, калі я набліжаюся да мёду. Адразу пачынаюць кружыць надо мной, гучна гудзець і спрабуюць укусіць. Ой, Топочка, мне твайго расказу страшно стало. З пчолкамі трэба быць акуратнымі. Вельмі балюча могуць чхнуць. Але ў мяне ёсць геніяльны план. Магічны? Дзеля духмянага мёду я вырашыў стаць магам і наладзіць прадстаўленне якраз на лясной палянцы. І ты прыйдзеш у гэтым касцюме? Вядома, я ўпэўнены, усе лясныя жыхары прыйдуць на мяне паглядзець і падзівіцца магічным цудам. Сапраўды, гэта вельмі цікава. І пчолкі абавязкова прыляцяць. Ой, толькі я не разумею, як звязана твоё выступленне і мёд. А вось тут якраз ты мне і дапаможаш. Я буду гаварыць чароўныя словы, з дапамогай чарадзейнай палачкі рабіць розныя пераўтварэнні, а потым я аб'яўлю, што зараз свой нумар пакажа мой асістэнт Яна. Ух ты, здорава як! Толькі ў мяне няма ніякага нумара. Прыдумаем! Але памятай, што ў цябе важная місія. Ты павінна прыцягнуць увагу ўсіх пчол, каб я тым часам змог залезці ў іх дупло і ўзяць мёду. Ой, колькі захачу. Топа, да ты што? Гэта не сумленна. Янка, ты не хочаш мне дапамагаць? А яшчэ сяброўкай завесся. Прабач, Топа, але падманваць пчол я не жадаю. Добрый вечер, маленькие. Так, мне падалося, ці ў нас на самой справе адбываецца гучная спрэчка? Прывітанне, Леля, гэта ўсё Топа. Салют, Леля, табе падабаецца мой касцюм? Вельмі. Толькі вы не адказалі на маё пытанне. Ці адбываецца ў вас спрэчка? Адбываецца. Янка завецца маёй сяброўкай, а дапамагчы па-сяброўску не хоча. А з чым табе трэба дапамагчы, Топачка? Можа, я спраўлюся? Леля, не згаджайся, калі ласка. Топа такое задумаў, такое задумаў. Янка, я сам усё Леле раскажу. Не перапыняй мяне, калі ласка. Так. У чым жа справа, Топачка? Яна не хоча, каб я духмяным мёдам паласаваўся.
Мед вельмі корисний для здоров'я. Леля, Топа не так рассказывая. Можно я выкладу свою версию? Коли ласка, що не так у оповіді Топи? Не слухай яе, Леля. Просто у нас з пчолками давно вельмі натягнуты адносіны. Яны ніяк не могуць забыцца на тое, што летась я без дазволу за мёдам полез. Ой, усілі яны мяне тады. Ой-ой-ой-ой. Калі нешта бярэш без дазволу, не чакай да сябе добрых адносінаў. Леля, на гэты раз Топа вырашыў зрабіць тое ж самае. Толькі яшчэ і мяне ў гэту гісторыю цягнуць. А што такога? У пчол мёду шмат, яны яшчэ назбіраюць. А ў мяне без салодкага адразу настрой псуецца. Я ператваруся у злоснага мядзведзіка. Але на самой справе ты не такі, Топачка. Ведаеш, Топа, тое, што ты захацеў паспрабаваць сябе ў новай ролі мага, вельмі цудоўна. Новыя веды заўсёды на карысць. Ага, чула, Яночка? Лея мяне пахваліла. А вось тое, што ты вырашыў зноў падмануць пчолак, вельмі дрэнна. Топачка, чуў? Ты дрэнная прыдумай. Ай, З працавітымі ляснымі пчолкамі я даўно сябрую, яны цудоўныя. і няўжо яны цябе не кусаюць? Ніколі, наадварот, мёдам частуюць. Ай, а мяне кусаюць. І частаваць не жадаюць. Таму што ты не спрабаваў з імі пасябраваць. Толькі я набліжаюся да іх, як яны пачынаюць страшэнна гудзець і свае джала паказваць. Пасябраваць можна з усімі. Трэба толькі ісці да кожнага з дабрынёй і шчодрай усмешкай. О, і хіба ў адказ на маю усмешку пчолы адразу дадуць мне мёд? А ты не бойся ласкава папрасіць і абавязкова пачні сваю просьбу з чароўнага слова. Калі ласка. Нічога складанага, Топачка. Ай, усё роўна я вельмі хвалююся. Леля, Яна, можа пойдзем у лес разам? Я буду агучваць сваю просьбу, а вы будете побач. З вялікім задавальненнем. Можна папрасіць пчолак паказаць нам самыя прыгожыя кветачкі, з якіх атрымоўваецца салодкі, духмяны мёд. Ой, я вельмі хачу пра такое даведацца. Значыць, усе гэтыя магічныя прадстаўленні не патрэбны? Не, Топа, прадстаўленне ты падрыхтуй і ўсіх на яго запрасі. Так і зраблю. А зараз я паспрабую начараваць самы цікавы мультфільм. Барам-ба-марам-ба, шарыкі-тарыкі, мультик! Ой, а зараз час рыхтавацца да сну. Чистим зубки, мыем тварики, а потом бежим у ложечки на мягкие подушечки под любимые ковдрочки. Чароўных сноў! Добраноч, дзяўчынкі і хлопчыкі. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая куда далекий. Сбегли зайки все в леса, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, каски все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаня
закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.